Добрый дзень, паважаныя пяцікласнікі. Сёння мы з вамі пачынаем вывучэнне новага раздзела пад назвай «Лексіка і фразеалогія». Тэма «Лексічнае значэнне слова». Што неабходна ведаць? Што такое лексічнае значэнне слова? З чаго складаецца слоўнікавы артыкул? І якія спосабы тлумачэння лексічнага значэння ёсць? Лексіка ў перакладзе з грэчаскай мовы абазначае слова. Таму лексіка – гэта ўсе словы мовы, яе слоўнікавы склад. Лексічнае значэнне – гэта тое, што слова абазначае, яго сэнс. Некаторыя словы не называюць, а толькі злучаюць іншыя словы ў словазлучэннях і сказах. Напрыклад, сёння ці заўтра, ісці ў кіно. Гэта звычайна злучнікі, прыназоўнікі, часціцы і выклічнікі. Усе словы беларускай мовы мы можам з вамі знайсці ў тлумачальным слоўніку беларускай літаратурнай мовы, дзе словы размяшчаюцца ў алфавітным парадку. Слоўнікавы артыкул складаецца з наступных кампанентаў: загаловачнае слова, яго граматычная характарыстыка, лексічнае значэнне і прыклад. На слайдзе вы бачыце прыклад слоўнікавага артыкула. Спачатку ідзе загаловачнае слова, азябнуць, затым яго граматычныя характарыстыкі. Пасля лексічнае значэнне, непасрэдна тое, што слова абазначае. Адчуць холад, змерзнуць. А пасля прыклад, каб мы бачылі з вамі, у якім кантэксце гэтае слово можа ўжывацца. Дрыжаць і лапочуць чародкі асін, пад ветрам паўночным азяблі зусім. Лексічнае значэнне слова можа тлумачыцца наступнымі спосабамі. Першае. Апісаць, пералічыць галоўныя прыметы прадмета, намаляваць словамі прадмет. Дзюны. Пясчаныя пагоркі, нанесеныя ветрам. Гэта яго непасрэднае лексічнае значэнне. Выяву вы бачыце на слайдзе. Другое. Падабраць аднакаранёвае слова. Бярэзнік. Тое ж самае, што і бяроза. Трэцяе. Падабраць блізкае пазначэнне слова. Да слова адвага даволі блізкае геройства. У пэўным кантэксце гэта можа быць і смеласць. І чацвёртае. Раскрыць значэнне частак слова. Дабрадушны. Так звычайна гавораць пра чалавека, у каго добрая душа. Тэма лексічнае значэнне слова размешчана ў падручніку ў 22 параграфе. 173 практыкаванне зрабіце вусна. Прачытайце прыказкі, патлумачце іх значэнне. 176 заданне з QR-кодам для ўзнаўлення матэрыялу па тэме правапіс галосных ОЭА. 175 зрабіце пісьмова. Спішыце, устаўляючы прапушчаныя літары і не забываючы іх падкрэсліваць. Неабходна дапісаць адно слово. Падумайце, на аснове якой прыметы ўзнікла назва кветкі. Выпішыце з любога тлумачальнага слоўніка беларускай мовы слоўнікавы артыкул з усімі 4 кампанентамі. Поспехаў! Адназначнае і мнагазначнае слова. Неабходна ведаць, што такое адназначнае і мнагазначнае слова, а таксама як выглядае слоўнікавы артыкул адназначных і мнагазначных слоў. Адназначныя словы – гэта словы, у якіх толькі адно лексічнае значэнне. Мнагазначныя словы само за сябе і гавораць 2 і больш лексічных значэнняў. Ля камп'ютара кот ходзіць, толькі мышку не знаходзіць, потым стогне ад пакут. Нежывая мышка тут. Непаразуменне ўзнікла са словам мышка, таму што гэта і жывая істота, і камп'ютарная мышка. Падабенства ўзнікла па памеры невялічкія і па тым, што яны з хвосцікамі. Важна ведаць, што мнагазначныя словы называюць розныя прадметы, прыметы, дзеянні, аднак яны хоць чым-небудзь ды падобныя паміж сабой. Перад вамі 2 слоўнікавыя артыкулы адназначнага слова «акраец», у якім адно лексічнае значэнне, і мнагазначнага слова «адукацыя», у якім 2 лексічныя значэнні пад пэўнымі нумарамі. Тэма адназначныя і мнагазначныя словы знаходзіцца ў падручніку ў 23 параграфе. Заданне. Знайдзіце ў тлумачальным слоўніку беларускай мовы слова «ісці». Вы даведаецеся, колькі лексічных значэнняў можа мець толькі адно слово. Выпішыце з тлумачальнага слоўніка беларускай мовы 2 слоўнікавыя артыкулы. Адзін з адназначным словам, другі з мнагазначным. Практыкаванне 178 выканайце пісьмова. Неабходна пазнаёміцца з тэкстам, вызначыць яго стыль і даць яму загаловак.
Пасля скласці і запісаць словазлучэнні за выдзеленымі словамі, прыметнік плюс назоўнік. Калі слова мнагазначнае, падбярыце прыметнікі, каб яны дапамаглі зразумець вам сэнс мнагазначных слоў. Практыкаванне 179 таксама пісьмовае. Прыказкі разбітыя на часткі. Вам патрэбна іх злучыць, запісаць, патлумачыць значэнне. Спісваючы, не забудзьце ўставіць прапушчаныя літары і іх падкрэсліць. Вызначыць, якія назоўнікі з'яўляюцца адназначнымі, а якія мнагазначнымі. Пры неабходнасці карыстайцеся тлумачальным слоўнікам беларускай мовы. Поспехаў! Прамое і пераноснае значэнне слова. Што неабходна ведаць? Што такое прамое і пераноснае значэнне слова і як у слоўніку пазначаецца слова з прамым і пераносным значэннем. Перад вамі слоўнікавы артыкул слова «акрыяць». Першае значэнне пад нумарам 1 – гэта і ёсць яго непасрэднае, асноўнае, прамое, лексічнае значэнне. Паправіцца пасля хваробы, ачуняць, набрацца сіл, акрэпнуць. Рускае – аправіцца. Другое значэнне – пераноснае, вы бачыце паметку. Лексічнае значэнне слова, якое ўзнікла на аснове падабенства. А жыць душой, рускае – васпрянуць духам. Менавіта так пазначаюцца ў слоўнікавым артыкуле словы з пераносным значэннем. Тэма прамое пераноснае значэнне слова знаходзіцца ў падручніку ў 24 параграфе. Практыкаванне. 184 пісьмова. Вам патрэбна са слоў, што ў дужках, выбраць тыя, у спалучэнні з якімі прыметнікі будуць ужывацца ў пераносным значэнні. Запішыце іх, пазначце галоўнае слова. З двума словазлучэннямі на выбар складзіце і запішыце сказы. 185-е заданне творчае. Паглядзіце уважліва на малюнак і ўявіце, што ўсё, што там паказана, адлюстравана, з'яўляецца жывым. Вам неабходна напісаць невялічкі тэкст, даць яму загаловак. Падкрэсліць словы, ужытыя ў пераносным значэнні. 186-е практыкаванне з QR-кодам для узнаўлення матэрыялу па тэме правапіс галосных «е», «ё», «я». А таксама падумайце над пытаннем, ці можа адназначнае слова мець пераноснае значэнне? Адказ запішыце, абгрунтуйце. Поспехаў у выкананні.